Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Тэма сённяшняй размовы – Налібоцкая пушча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Адкуль такая назва? Налібокі у нас ёсць у Саўксоўскім раёне паселішча і ёсць назва пушчы, якая паходзіць ад гэта паселішча. Адкуль такая назва? Лічылася, што вось гэтае мястэчка, ці мясціна, больш дакладна, Налібокі, яна знаходзіцца на такой балоцістай мясцовасці. І гэта зноў жа ад балцкага такога гідронімум, што ў перакладзе азначае цячэнне, цячы, што нешта цячэ, рухаецца. І вось з гэтай назвы, маецца на ўвазе з назвы вёскі гэтай мястэчка, і пайшла назва пушчы. Дата заснавання і размяшчэння. Той лясны масіў, які быў які ёсць на паўночным захадзе Беларусі, сёння гэта Валожынскі, Стаўпцоўскі раён і суседнія вось прылеглыя для іх раёны ён закранае і закранаў тады, гэта ён быў значна большы. Але назва на працягу гісторыі яна была даволі такой рознай. Там быў Занёманская пушча, Наднёманская пушча, Радзівілаўскія пушчы і гэтак далей. Налібоцкая пушча гэта ўжо назва трошкі пазнейшая. Яна ўжо каля 18 стагоддзя ці ў канцы 17 стагоддзя. Калі вось галоўная сядзіба радзівілаўскага лавецтва, яна была перанесена ў Налібокі. То бок вось адміністрацыя гэтай пушчы, яна засяродзілася ў Налібоках. І адсюль ужо, канешне, кожны чалавек, які хацеў там пабудаваць нешта, які хацеў узяць лесу, які хацеў там атрымаць дазвол на паляванне, ён ехаў на Налібокі. Якая пушча? Налібоцкая. І таму, канешне, вось з гэтага часу паходзіць і дайшло да сучаснага перыяду тая назва, якой мы карыстаемся – Налібоцкая пушча. Налібоцкая пушча і Радзівілы. У 16 стагоддзі пры князе Мікалаі Радзівіле Чорным, у прынцыпе, увесь гэты лясны масіў патрапіў ва ўладанне радзівілаў. Радзівілы стварылі спецыяльную адміністрацыю сваіх пушчанскіх уладанняў. На той момант яны называліся лавецтвамі. То бок быў галоўны лоўчы над гэтай пушчай, які быў у розных мясцінах знаходзіўся, ўжо пазней ён у Налібоках, і быў генеральны лоўчы. А генеральны лоўчы ў Нясвіжы. Нясвіж, вось цэнтр, сталіца радзівілаўскіх уладанняў, і там былі супрацоўнікі. Супрацоўнікі вось гэтай лясной варты. Была лясная варта, гэта значыць тыя, хто ахоўвалі вось уваходы ў пушчу. Іх было некалькі, таму што на той момант прайсці праз непралазныя лясы было фактычна немагчыма. Былі спецыяльныя прасекі альбо дарогі пушчанскія. І вось там стаяла радзівілаўская варта. Варта для чаго? Каб не было несанкцыянаванай пасечкі лесу, каб не падпалілі лес, каб не было недазволенага палявання і гэтак далей. Патрэбна было мець спецыяльны дазвол. Тады будавалася заканадаўства, лясное заканадаўства ў Вялікім княстве Літоўскім. Былі таксама стральцы. Стральцы гэта паляўнічыя, якія палявалі для радзівілаўскага стала, як кажуць. Яны там здабывалі звярыну, таксама пушніну і гэтак далей. І былі лоўчыя. Лоўчыя гэта ўжо яны, так скажем, былі арганізатарамі палявання. Былі асочнікі. Асочнікі гэта звычайна сяляне. Усе астатнія былі пасады займалі звычайна дробная шляхта, вось аднадворцы. А асочнікі гэта тыя, хто сачыў звера і паказваў, дзе звер у той час, у пэўны час знаходзіцца. І былі бортнікі. Бортнікі гэта якія хадзілі і вынаходзілі вось калоды пчаліныя, таму што былі поўныя лясы пчолаў, раіліся яны там, і яны вось збіралі мёд. І такім чынам, вось гэта дзесяткі людзей, якія працавалі ў гэтай адміністрацыі. Гэта заклаў якраз Мікалай Радзівіл Чорны, в прынцыпе, які з'яўляецца апосталам рэфармацыі ў Вялікім княстве Літоўскім. Пазней гэта працягнулі іншыя радзівілы, і на працягу ўжо 16, 17, 18 стагоддзяў яны давялі да дасканаласці, што супрацоўнікі Налібоцкай пушчы, якія ахоўвалі, мелі нават уласную форму, яны мелі ўласныя знакі, мелі ўласную зброю, там свае памяшканні, свае вёскі былі і гэтак далей. Вось з радзівіламі, канешне, звязана непасрэдна гісторыя. Якія гістарычныя падзеі звязаныя з Налібоцкай пушчай?
Паколькі гэта вялікі лясны масіў, то тут звычайна адбываліся самыя розныя такія, ну скажем так, партызанскія змаганні. Што я маю на ўвазе? Ужо з 17 стагоддзя, калі была вайна Рэчы Паспалітай з маскоўскай дзяржавай, ужо там з'явіліся партызаны, якія ваявалі за незалежнасць Вялікага княства Літоўска. Таксама былі партызаны, напрыклад, у Другую сусветную вайну. З Налібоцкай пушчай звязаная таксама прамысловасць. Вось у Налібоках вось была мануфактура радзівілаўская, вось гэта налібоцкае там шкло, напрыклад, промыслы вось гэтыя лясныя. Таксама, ну, можна сказаць, гістарычная падзея, таму што было вядома на ўсю заходнюю Еўропу. У Налібоцкай пушчы любілі паляваць усе прадстаўнікі ўсіх знакамітых родаў Беларусі. Калі мы пачнем там ад Радзівілаў, да Сапегаў, да Тышкевічаў і гэтак далей. Ну, граф Тышкевіч, напрыклад, меў сваю уласную паляўнічую рэзідэнцыю. Ну, там гэта выглядае як замак, нават рэшткі засталіся сёння. Ну, і таксама, безумоўна, гэта пушча, яна давала прытулак пагарэльцам. Там быў лес, каб адбудоўваць свае ўласныя дамы. Налібоцкая пушча ў сусветнай культуры. Вельмі цікавы момант, і ён быў звязаны з Другой сусветнай вайной. Калі мы кажам, што Налібоцкая пушча шырока вядома ў свеце, то гэта звязана з такім габрэйскім партызанскім атрадам бельскіх, братоў бельскіх. 42-43 год, калі яны стварылі атрад, каб ратаваць габрэяў ад Халакосту. І вось гэтаму атраду прысвяціў свой фільм, знакаміты фільм «Выклік», нават Галівуд. Вось гэты галівудскі фільм, ён прайшоў па ўсім свеце з вялікім поспехам. Пазней сюды прыязджалі таксама журналісты BBC і зрабілі дакументальны фільм. І яны бралі інтэрв'ю ў тых, хто памятае вось гэтыя падзеі, памятае гэты габрэйскі атрад і памятае, колькі людзей удалося ўратаваць ад гэтага. І вось гэты фільм BBC, які прайшоў таксама на сусветным экране, ён фактычна зрабіў Налібоцкую пушчу, а там усюды ідзе Налібокі, Налібоцкі, гэта Форест, зрабіў знакаміты на ўвесь англамоўны свет. Таму, конечно, калі мы кажам Налібоцкая пушча, для англамоўнага слухача ці чытача ці гледача гэта, безумоўна, Другая сусветная вайна, гэта габрэйскі партызанскі атрад бельскіх. Гэта тэма Халакосту і тэма ўратавання габрэяў ад нацыстаў. Якія цікавосткі ёсць на тэрыторыі пушчы? Адну з цікавостак я бы хацеў асабліва адзначыць. Гэта возера Кромань. Адно з самых прыгажэйшых азёраў Беларусі. Раю наведаць, таму што у самым цэнтры пушчы яно знаходзіцца вельмі прыгожае, вельмі маляўнічае. Пасля вось рэзідэнцыя графа Тышкевіча, графоў Тышкевічаў. Яна знаходзіцца на тэрыторыі Валожынскай раёна, вось у пушчы. Там разваліны, але вельмі маляўнічыя. Яна паказвае, наколькі вось гэта было, калі яе аднавіць, гэта будзе найважнейшы турыстычны аб'ект. Ну і, безумоўна, гэта тое, што сама пушча, якая мае шэраг маляўнічых мясцінаў. Налібоцкая пушча – жамчужына Беларусі і адзін з буйнейшых лясных масіваў усходняй Еўропы. У Налібоках княгіня Ганна Радзівіл стварыла шкляную мануфактуру. З налібоцкіх келіхаў пілі віно каралі Рэчы Паспалітай. Для габрэйскіх партызанаў падчас Другой сусветнай вайны пушча – лясны Іерусалім, а для мясцовага насельніцтва – месца подзвігу. Будзем ведаць і наведваць. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!